На початку было слово. Так вучить нас самая старожитная и мудрая книга в свете. Солнце освіти зазяло на белорусских землях у глубокой старожитности и на протягу стагодзяў распаўсюджило свои веды по всей Европе. Беларусь. Радзіма святой асветніцы Ефрасіні Полоцкай. Перша друкара усіх усходніх славян Францыска Скарыны, паэтаў Янкі Купалы, Якуба Коласа, Максіма Багдановіча, віцебскага генія Марка Шагала і нобельскага лаўрэата Жарэса Алфёрова. І многіх выдатных навукоўцаў, медыкаў, педагогаў, пісьменнікаў, кампазітараў і мастакоў. Мудрасць і духоўнасць мацуюць адзінства народа. Я за тебе молюся, Беларусь, тебе исповедаюся и веру. И васильками вышиты обрус, стелю на твой высокий белый берег. Мне праз гады, что все до одного, як снічки за ранічки зберагаю. Не отлететь от берега твоего, я ластовка твоя береговая. До твоего берега дай мне приластиться, я твоя белая, белая ластовка. Беларусь.